Вітаю ўсіх, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Сёння са мной на сувязі Михаил Кирылюк, сябра асноўнага складу Каардынацыйнай рады, юрыст, адказны за пытанні юстыцыі народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Добрый дзень, спадар Михаил. Добрый день. Ну што ж, з чаго пачнем? Напэўна, самая такая актуальная тэма ўжо не адзін дзень, но і ёй тут далі штуршок. Беларускі Хельсінскі камітэт звярнуўся ў следчы камітэт і генпракуратуру з патрабаваннем распачаць крымінальную справу на падставе той інфармацыі, якая прагучала у аўдыёзапісе, дзе гучыць голас, падобны да голаса цяперашняга намесніка міністра ўнутраных спраў Мікалая Карпянкова. Ну, дакладней, вось па тых нюансах ці акалічнасцях, якія ёсць у гэтым запісе і звязаныя з забойствам Тарайкоўскага. Вось і абмяркуем зараз з вами як з юрыстам ўсю гэтую сітуацыю. Увогуле, калі вы слухалі гэты запіс, вот як гэты запіс, так і папярэднія такія злітыя запісы размоў, як тэлефонных, так і так нібыта запісаных падчас нейкіх там пасяджэнняў, у вас не ўзнікала такого адчування, што ну не можа такого быць. Хутчэй за ўсё это вот прыдуманае, нейкі падман, не можа такого быць. Ну, ведаеце, наадварот, у меня ўзнікала такое ўражанне, што ну вельмі падобна да праўды, вельмі падобна да псіхалагічных партрэтаў людзей, якіх малююць самі ж тыя людзі, якія ў сістэме працуюць. І што, вот як юрыста, як, можа быць, нават як адваката, вас у вот гэтым вось канкрэтным запісу, дзе абмяркоўваецца забойства Тарайкоўскага, смерць Романа Бандарэнкі, вот як юрыста, што вас адразу прыцягнула вашу увагу? Ну, прыцягнула ўвагу то, як адкрыта размаўляюць па такіх рэчах. Да, ну, не уяўлялася, што яны павінны неяк, ну, там, баяцца, шыфравацца, неяк, мабыць, нейкія эфемерызмы выкарыстоўваць, але калі так проста кажуць пра забойствы і лагеры і там ўсё астатняе, гэта, ну, гэта ўражае. Што яшчэ можна пракаментаваць? То, што камітэт зрабіў гэту заяву ў следчы камітэт, гэта безумоўна правільна, але, на мою думку, хоць я не эксперт у крымінальным працэсе, але ёсць жа артыкул 171. Я буду заканадаўства на рускай мове цытаваць, таму што так прасцей, яно у нас на рускай мове. 171 Уголовно-процессуального кодекса. Сообщение о преступлении, распространенное в средствах массовой информации, может служить поводом к возбуждению уголовного дела. То есть Следственному комитету, в принципе, для того, чтобы возбудить уголовное дело, не нужно заявление от каких-то лиц. Они самостоятельно имеют право и обязанность принимать такие решения, поскольку увидели, поскольку в этой записи, в которой есть СМИ, есть определенные составы преступления. И уже в рамках этого дела определять, фейковая эта запись, достоверная, она недостоверная. Вот. То же самое, как если брать по аналогии дело Координационного совета, генеральный прокурор у нас взял и возбудил дело на основании неких заявлений в СМИ, но даже не конкретизировал в обвинении
какие именно заявления в СМИ являются экстремистскими. А тут есть конкретное заявление, и тут в нем есть конкретные составы уголовных преступлений. Вот. Но возбужденного уголовного дела нет. Это, мне кажется, очень хорошо, как бы очень ясно характеризует сегодняшнее состояние Следственного комитета и прокуратуры. Тут вы нагадали артыкул, у адпаведнасці з якім сапраўды органы, там, праваахоўныя органы павінны, ну і ў прынцыпе яны гэта і робяць, не адзін раз так рабілі, калі з'яўляецца нейкая інфармацыя ў СМІ, дзе паведамляецца пра нейкія факты парушэнняў і гэтак далей, яны найперш праводзяць праверку по гэтых фактах, калі факты пацвердзіліся, распачынаюць крымінальную справу. Мы такіх прыкладаў ведаем вельмі шмат. Атрымліваецца, што дадзеным выпадку не скарысталіся праваахоўныя органы вось гэтым артыкулам і ніякім чынам ніякай праверкі не было, ці нам проста пра яе не кажуць? Ну, мы можем только догадываться, но возбуждать уголовные дела – это же не только право, но и обязанность, да, то есть мы налоги платим не для того, чтобы следователь так возбуждал уголовное дело, вот здесь хочу возбуждаю, здесь не хочу. То есть это насильственные преступления, тяжкие преступления, дела публичного обвинения. Для них не требуется заявление потерпевшего, да, то есть если кого-то... Если стало известно, что кого-то убили на улице, ну, милиция не ждет, когда там найдется родственник, или, может быть, у него нет родственников в этой местности, чтобы кто-то принес заявление, и вот тогда мы будем это расследовать. Нет, они должны это делать немедленно. Статья 27 УПК. Обязанность осуществления уголовного преследования. Орган уголовного преследования обязан возбудить уголовное дело в каждом случае обнаружения признаков преступления. Принять меры к установлению общественно опасного деяния, изобличению лиц, виновных в совершении преступления. Ну, все, по-моему, предельно ясно написано. Атрымліваецца так, что, ну, такой, скажем так, у ідэальны варыянт, у ідэальнай у ідэальнай краіне, дзе выконваюцца ўсе нормы розных там кодексаў права і гэтак далей. Як павінны былі б дзейнічаць органы там следчага камітэта, міліцыі, пракуратуры, калі з'яўляюцца такія вось аўдыёзапісы публікуюцца? Ну, поскольку здесь сообщено о тяжких преступлениях, и которые представляют огромную общественную опасность, но очевидно, что возбуждать уголовное дело и немедленно брать под стражу лицо, про которого есть информация, что оно может быть к этому причастно. Как еще тут может быть? Ну и в этом плане показательная реакция МВД, когда пресс-секретарь говорит, мы не комментируем фейки, да, то есть, конечно, и может МВД сослаться, что есть презумпция невиновности, и у пресс-секретаря МВД нет обязанности комментировать все сообщения СМИ, но, опять же, есть закон о оперативно-розыскной деятельности, органах внутренних дел, прошу прощения, согласно которому деятельность органов внутренних дел должна быть гласной. И есть приказ о профессиональной этике, что поведение сотрудников органов внутренних дел должно способствовать формированию в обществе уверенности в авторитете и справедливости. То есть, если бы МВД хотело продемонстрировать нам вот авторитет, у них есть все возможности, если они утверждают, что это фейк, продемонстрировать подложные записи. У них есть возможность получить аутентичный образец голоса Карпенкова, сделать фоноскопическую экспертизу и сделать ее публичной.
самое обычное препятствие, когда при проведении экспертизы, нет возможности записать голоса человека, или там нет возможности, или другие записи его голоса, которые в СМИ, они плохого качества, и не с чем сравнить. То есть у МВД есть Карпенков, может наговорить разным тоном, с разной скоростью под запись для эксперта те же самые слова или иные, и предоставить всем возможность публично сравнить, что это говорил не он, если это действительно фейк. И это будет абсолютное доказательство, которое все эксперты в мире посмотрят и скажут, ну да, действительно, все, авторитет белорусских правоохранительных органов на высоте, авторитет тех лиц, который эту запись опубликовался, он уничтожен, потому что фейк какой-то, даже не проверенный. Вот. А то, что этого не происходит, это тоже наталкивает на определенное размышление. Ну да, наколькі мы ведаем, увогуле замовілі экспертызу гэтай запісы, за гэтага запісу, каб праверыць увогуле, наколькі яна праўдзівая і наколькі голас адпавядае, і сапраўды належыць таму, пра каго гавораць, не следчыя органы. Прынамсі, можа быць, мы не ведаем пра тое, што яны такую праверку праводзілі, а журналісты. І ўсё пацвердзілася. Добра, з'явіўся гэты запіс, адразу мы маем каментар ад прэс-службы Міністэрства ўнутраных спраў, што, маўляў, гэта фейк. Журналісты, па замове журналістаў, вельмі такая сур'ёзная структура, прычым не беларуская, а замежная, расійская, ў Санкт-Петербургу праводзіць праверку і кажа, што да, гэта арыгінальны запіс, і вось голас належыць гэтаму чалавеку. Апублікавалі гэты вынік гэтай экспертызы. Што далей павінны зрабіць? Все то же самое. Возбуждать уголовное дело, брать под стражу. Вот. То есть пока вот этого не сделано, какие дальнейшие шаги можно обсуждать? Так, і пра што гэта сведчыць? Тое, што нічога няма, нічога не робіцца. Прынамсі, нам не паведамляецца пра тое, што нешта хаця б робіцца. Я маю на увазе... Я думаю, потому что нечего предъявить. Я думаю, потому что не может белорусское МВД, никакой центр экспертиз государственный белорусский предоставить на запись, предоставить экспертизу, согласно которой бы она подтверждала бы этот вывод. Вот и все. И тут вывод может быть только один. Значит, эта запись правдивая. Калі мы маем сведчанне экспертаў, што запіс праўдзівая, а па выніку ніякага распачатку крымінальнай справы няма, хаця ёсць адпаведныя артыкулы крымінальнага кодекса. Гэта што азначае? Што зараз следчы камітэт, умоўна следчы камітэт, генпракуратура, ці МУС самі парушаюць закон? По сути, да. По сути, да, они не выполняют возложенные на них законом обязанности. И тут уже это будет предмет для дальнейших судебных процессов в будущем. Что это? Может быть, попытка сокрытия преступления. Я хотел бы з вами абмеркаваць яшчэ некалькі момантаў. Скажите, апроч размоваў пра акалічнасці, скажем, забойства Тарайкоўскага ці смерці Бондаренка, прагучалі фразы пра стварэнне, так бы мовіць, умоўна, нейкіх лагероў, куды будуць звозіць затрыманых пратэстоўцаў. Ужо пачалі гаварыць пра стварэнне ледзь не канцэнтрацыйных лагероў для апанентаў улады.
Вот вы верыце ў рэальнасць таго, што гэта можа быць зроблена, і ўвогуле ёсць недзе у заканадаўстве там, ну, на падставе чаго, на падставе якіх юрыдычных норм могуць такія лагеры зрабіць? Ну, юрыдычных норм таких вядома няма, і вядома, што гэта забаронена і ва ўсім свеце ў Беларусі. Я думаю, что верагоднасць таких з'яўлення таких лагероў у Беларусі зараз вельмі нізкая, тому что ну, пасля публікацыі гэтага запісу, тому что калі б гэта было калі б яны маглі гэта зрабіць і лічылі бы, што яны ў бяспецы пасля таго, як яны гэта зробяць, яны бы это ўжо зрабілі. Я не думаю, што іх спыняюць нейкія маральныя нормы, і я не думаю, што іх спыняюць нейкія там адсутнасці заяў антынэўна закону. Я думаю, іх спыняе толькі разуменне сваёй бяспекі. І тое, што яны зараз, ну, не кажуць, што гэта, ну, маглі бы сказаць, да, гэта мой голас, да, мы лічым, што так правільна, да, мы будзем рабіць лагеры, заўтра прыходзіце туды. І гэта быў бы смелы ўчынак, але яны гэтага не робяць, таму што яны баяцца за сваю бяспеку. І менавіта па гэтай прычыне, я думаю, што верагоднасць з'яўлення такіх лагероў у Беларусі вельмі нізкая зараз. Вот зараз вы фактычна не пагадзіліся з думкай прадстаўніка байпол Андрэя Астаповіча, якую ён выказаў у нашай размове. У панядзелак мы з ім размаўлялі, і ён кажа, што яны не толькі не адмовяцца ад гэтай ідэі, але лагеры ўжо ствараюцца. А пра адзін лагер нават распавёў вось журналіст, фотограф Новага часу Дмітрыяў, якога не давезлі да жодзінскай турмы, а вось у нейкім такога кшталту лагеры па выніку ён апынуўся. Новы нейкі пабудаваны, незразумела ў лесе нейкі лагер, падобны на ЛТП, не ЛТП і гэтак далей. Так вот, мне б, канешне, хацелася больш давяраць вашаму меркаванню, бо сутыкацца з такімі лагерамі неяк не вельмі хочацца, але ўсё ж такі бачыце разыходжанне у бачанні сітуацыі у вас і у Астаповіча. Што дае вам падставы ўсё ж такі меркаваць, што яны на гэта не пойдуць? Страх страхам, але страх перад кіраўніцтвам можа быць большы, чым страх перад, не ведаю, перад чым, перад гісторыяй, якая іх асудзіць. Ведаеце, ну, прадказваць будучыню гэта такі неўдзячны занятак, можна рабіць гэта без усялякіх пастаў. У мяне сапраўды немає нейкай там сакрэтнай інфармацыі. У адрозненне ад Астаповіча, я, мабыць, не атрымоўваю ніякіх інсайдаў ізнутры сістэмы. Мабыць, Астаповіч ведае больш, ну і таму ён кажа на падставе сваіх ведаў. Я сказаў проста на падставе сваёй логікі, што пакуль што, калі яны гэта не зрабілі, да гэтых пор, да, ну, я ну, не бачу якісьці такіх рэчаў, да, і калі яны скрывалі свае намеры да гэтых, і зараз, калі гэта плёнка раскрылася, яны не пацверджваюць свае намеры, ну, у мяне адзінае лагічнае аб'ясненне, ну, яны баяцца, яны не хацяць гэтага раскрываць. Ну, а як ты зробіш, калі ты у цябе нават размова аб гэтым уже раскрытая? Як ты зробіш гэты лагер, каб ён быў тайны? Гэта увогуле немагчыма сёння. Таму, канешне, я магу памыляцца, але мне здаецца, што тут
трэба больш думаць над пытаннем, як мы можам перашкодзіць руху ў гэты бок. Вот ці можете вы падказаць, вот як юрыст, не будем тут уже там, можа быць, у палітыкаў ёсць сваё бачанне, але вось вы як юрыста, як вы бачыце, ці ёсць магчымасць законным юрыдычным шляхам перашкодзіць? Законныя юрыдычныя шляхі, яны такія заўсёды доўгія і непрадказальныя. Зараз мне здаецца, што законныя шляхі ў рамках правовой сістэмы ў Беларусі, яны у гэтым плане яны трохі вычарпаныя. І таму мне здаецца, ёсць такія інструменты, як, па-першае, медыйныя, да, вось, напрыклад, з боку СМІ, калі СМІ робяць нейкую такую ініцыятыву шырока вядомай, гэта шмат затрудняе ее стварыць. Па-другое, гэта ўсё ж такі атрыманне фінансавання, да, гэта рэпутацыя. Зараз, як бы то ні было, беларускія ўлады працягваюць неяк звонку атрымліваць грошы. І вось кожная публікацыя, кожны выхад у СМІ беларускіх ці заходніх, яно робіць атрыманне вось такога фінансавання больш цяжкім. І таму, да, гэта працэс доўгі, гэта працэс такі складаны і результат ён бачан не адразу, але гэта перашкаджае ствараць такія рэчы. І менавіта юрыдычныя метады гэта, напрыклад, узбуджэнне спраў па універсальнай юрысдыкцыі ў краінах, у якіх гэта магчыма зрабіць. Вось, напрыклад, у Літве ёсць адзін судовы працэс, у Польшчы ўжо пісалі, што ёсць судовы працэс па універсальнай юрысдыкцыі, і гэта ўсё стварае падставы да таго, па-першае, каб такія рэчы было цяжка рабіць. Таму што зараз працэс пачаўся, яму пайму яшчэ прысуда не было, але сілавік, калі будзе рабіць нейкія рэчы, у яго ўжо будзе ў галаве думка аб тым, што гэта ўлада, мабыць, яна пратрымаецца, мабыць, яшчэ год, мабыць, яшчэ 2. Але яна зменіцца, і ўсё жыццё не мець магчымасці выехаць нікуды, акрамя Беларусі, таму што ва ўсім свеце ты будзеш міжнародным злачынцам, і ты будзеш у спісах Інтэрполу, не вельмі шмат людзей захацяць жыць у такіх умовах. Дарэчы, ці можаце вы як юрыст пракаментаваць гэтую сітуацыю з падачай латушкі на вышуку Інтэрпол? Мне здаецца, гэта палітычная заява, як і сама крымінальная справа палітычная, таму што прабачце. Таму што, як мы ведаем, латушка не скрываецца. Ён не скрывае свайго месцазнаходжання. Калі б было патрэба яго прасіць, можна было б направіць афіцыйны запрос праз пасольства,
правы механізмы, якія працуюць, і запрасіць гэта у польскага кіраўніцтва. Ну, гэта звычайныя рэчы, якія робяцца ў такіх сітуацыях. Але, на мой погляд, падача міжнароднай вышуку Інтэрпол гэта такі метад ціску. Вось і ўсё, нічога больш. Ну да. Правых падстаў для гэтага я не бачу. Ну, а Інтэрпол, як вы лічыце, увогуле, ну, вот прыйшла ж афіцыйная заява, афіцыйны зварот, там, увогуле, магчыма такое, што яны там па нейкіх бюракратычных сваіх меркаваннях ці яшчэ там якіх-небудзь возьмуць і ўнясуць латушку ў спіс? Мне цяжка гэта ўявіць. Мне цяжка гэта ўявіць, таму што, ну, як тут сказаць, можна ўявіць сабе менавіта, што калі я зараз на падставе вось гэтага публікацыю ў СМІ з голасам Карпенкова напишу беларускі следчы камітэт, яны ўзбудзяць крымінальную справу, у тэорыі такое магчыма, і возьмуць яго пад стражу, і пасадзяць у турму, і будуць расследаваць гэту справу. Там дапрашваць яго, рабіць экспертызы, зробяць працэс публічным, і ўсе будуць яму давяраць. Ну, у тэорыі гэта ж магчыма. Ну, вось, і я прыкметна з такой верагоднасцю расцэньваю тое, што Інтэрпол згадзіцца з іх паперай. Ну да, добре вы параўналі, канешне. Пытаюцца у вас, ці, можа быць, ведаеце, вы, дарэчы, узгадывалі гэтую універсальную юрысдыкцыю, на якім этапе зараз справа Харошына ў Літве? Ведаеце, няма ў мяне ніякай сакрэтнай інфармацыі, акрамя таго, што ў СМІ. Да, ну, на жаль. Яшчэ адзін момант, але вот ўсё ж такі разглядацца... Я лічу, што... Да. Прабачэнне, я да слухача у гэтых справах прынята, калі ўся інфармацыя ідзе толькі ад непасрэдна праўніка, які займаецца гэтай справай. У яго трэба браць каментар, ну, з боку любога іншага праўніка, які будзе даваць каментар да таго, як гэта зрабіў праўнік, які вядзе справа, нават калі ён нешта ведае, а я нічога не ведаю, гэта будзе некарэктна. Вось, таму што часам это можа палепшыць справу, а часам не. Згодны, ўсё ж такі, да, розныя могуць быць сітуацыі. Як вы лічыце, калі вот ўсё ж такі разглядаюцца пэўныя справы ў межах этой універсальнай юрысдыкцыі, прымаюцца, потым будуць прынятыя нейкія рашэнні. Якое будучыня у гэтых рашэнняў? Вот як вы бачыце, вот, ну, прынятае рашэнне, што далей? Ну, прынятае рашэнне, калі ёсць доказы, што нейкае канкрэтнае лицо зрабіла гэта злачынства, ну, гэта лицо можа быць аб'яўлена ў міжнародны розыск. Ну і калі будзе падстава, яно будзе арыштована дзе заўгодна, куды б яно не выехала. Ну і мы, вядома, спадзяемся, што улада ў Беларусі зменіцца хутчэй, чым, можа быць, нават гэта дойдуць да міжнароднага розыску. Таму, калі улада ў Беларусі зменіцца, якая б яна ні была, яна будзе вымушана выконваць гэтыя рэчы.
Дарэчы, вы прадумваеце, ну, вот, вы бачыце, улада зменіцца, ну і ўвогуле і сённяшняя вось сітуацыя, той прававы дэфолт, пра які вы казалі, у які мы патрапілі, як гэта ўплывае і як гэта ў будучым адаб'ецца на ўсёй праваахоўнай сістэме Беларусі? Ну, калі адказваць хутка, чым больш дэфолт зараз, тым больш прыйдзецца мяняць у будучыні, каб нешта запрацавала. Таму што самае галоўнае ад правовой сістэмы ў Беларусі, каб ёй давяралі людзі, каб ёй давяралі беларусы. І зараз мне здаецца, што ўзровень даверу да беларускай судовай сістэмы, да беларускай міліцыі, ён вельмі нізкі. І каб змяніць гэта, ну, трэба будзе кадравыя змены, і чым больш будзе гэты правовы дэфолт, чым больш будзе глыбіня падзенняў, тым больш трэба будзе рабіць кадравых зменаў, каб узровень даверу ў грамадстве да судовай сістэмы, да правовой сістэмы вырас. Таму што калі ўзровень даверу нізкі, то нават абсолютно законныя і справядлівыя рашэнні яны не будуць людзьмі выконвацца, і гэта будзе калапс. Ось, такога нельга дапускаць. Таму значыць, трэба будзе рэфармаваць, трэба будзе мяняць кадры, і чым далей гэта сітуацыя заходзіць, тым больш важкія, я лічу, трэба будуць перамены. Михаил, на заканчэнне хацелася б ваше меркаванне яшчэ па адным пытанні. Зараз вось абмяркоўваюцца тыя змены ў крымінальна-працэсуальны кодэкс, які былі ўнесеныя. Яны пачалі ўжо дзейнічаць. Я маю на ўвазе пра вось тэрміны, падчас якіх там могуць праводзіцца праверкі і гэтак далей. І павінны даць адказы па нейкіх справах, што, маўляў, раней былі вызначаныя тэрміны 3 месяцы праверка, там на 3 месяцы можна там працягнуць. Зараз ввогуле могуць ніякіх тэрмінаў не прапісана. Для адваката што гэта азначае? Ну, па-першае, гэта што значыць гэта для грамадзяніна? Для грамадзяніна гэта значыць тое, што як это, учора яны прыйшлі па палітычнай справе да кагосьці, не сталі расследаваць справу, потым прынялі змены ў працэсуальны кодэкс, які дазваляе, па-першае, нічога не адказваць, прыастанаўліваць справу на нейкі любы тэрмін, на любой падставе, і не даваць ніякіх адказаў, ні пазітыўных, ні адмоўных, і не даваць ніякай інфармацыі. Ну, тады, ну і зараз такі, ну, гэта там датычылася толькі палітычных справаў. Але заўтра гэта можа быць любая крымінальная справа, любая эканамічная справа, калі кагосьці абрабавалі, збілі без палітычных падставін, і гэта інструмент, калі ён ёсць, ён будзе ўжывацца. Вось, таму гэта павінна быць для грамадства такім маркерам. Ну, па-першае, што дэпутаты, якія гэты закон прымалі, яны інтарэсы народу не прадстаўляюць. Яны робяць гэта не ад імя народу і не ў інтарэсах народу. Яны робяць гэта ў інтарэсах вось гэтай узброенай групоўкі,
якая кажа ад імя ўлады, да, каб даць ёй нейкую легітымацыю. Все. Гэта то, што мы павінны разумець пра дэпутату, які гэты закон прымаюць. Зразумела. Ну што ж, сюрпрызы пастаянна з'яўляюцца не лепшыя, прычым для шараговых беларусаў. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі на сувязі быў адказны па запытанні юстыцыі Народнага антыкрызіснага ўправлення, юрыст, адвакат, сябра Каардынацыйнай рады Міхаіл Кірылюк. Зміцер Лукашук працаваў для вас у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.